Добрый вечар. Чым сёння займемся? Сёння займемся The Alters. У нас мы ўжо пачыналі за яе праходзіць. Ну як праходзіць, гэта дэмка. Па першую чаргу гэта дэмка, якая будзе даступная, я так разумею, яшчэ вельмі нядоўга. У мяне прыйшла ў галаву яшчэ учора думка такая. Мы паглядзелі дэмку Hollywood Animal, і я думаю, што Альтерс прыкладна мае тую же самую ідэю, то бок падчас Саммерфеста яна яшчэ даступна, але ён там скончваецца нешта праз некалькі дзён, то бок атрымліваецца, што хутчэй за ўсё доступа да яе больш не будзе, таму трэба ў яе хутчэй гуляць, пакуль ёсць магчымасць. Тое ж самае, як і Hollywood Animal. Гэта дэмка гульні, якая выйдзе дзесьці ў гэтым годзе, невядома дакладна ад калі. Зрабіла яе польская студыя Eleven Beat Studios, і яны таксама рабілі, што ў нас там, Frostpunk, выдавецтвам займаліся The Invincible, які мы прайшлі, то бок вельмі такія моцныя праекты ад іх. Плюс хутка чакаецца Frostpunk 2, і яшчэ штосьці ў іх было з такіх даволі магутных праектаў, я дакладна не памятаю. Крутая студыя, карацей. The Alters распавядае гісторыю чалавека, які знаходзіцца ў экспедыцыі касмічнай, якая займаецца пошукам асабістага матэрыяла, як ён называўся там, каб я ўзгадаў, нешта як па тыпу як змены нейкі матэрыял. Потым, калі дабяремся да яго, я ўзгадаю яшчэ. Давайце-ка я трохі гук адлажу сабе. Вось. Ён гэтым мы група частка экспедыцыі, якая займаецца здабычай гэтага матэрыяла. Уся каманда знаходзіцца ў крыасне, і калі і сам камп'ютар унутры убудаваны ў карабель, ён знаходзіць такое месца і ляціць туды, там, дзе верагодна знайсці яго найвялікшае. Потым выконвае ўсе працэдуры пасадкі, і мы можам потым трапіць, да сваёй, уся сістэма там разгортваецца на планеце. Але ў нашай экспедыцыі пайшло трошкі ўсё не так. Наша экспедыцыя ўся загінула, акрамя нас аднаго. Мы адзіны чалавек, які высадзіўся на планету, на якой ёсць гэты асабісты матэрыял, і можа у нас ёсць верагоднасць выжыць. Праблема ёсць толькі невялічкая. Увесь гэты матэрыял, і мы ў гэтым выпадку апынуліся, яны звычайна знаходзяцца ў сістэмах з 3 сонцамі. А гэта значыць высокі ўзровень радыяцыі і непрадказальнасць таго моманта, калі гэтая планета будзе знішчана гэтымі сонцамі. Вось. Гэтая высокая непрадказальнасць, асабістае электрамагнітнае поле і гравітацыённая нестабільнасць ствараюць гэты матэрыял. То бок, яго вельмі складана паўтарыць. Вось. Мы адзін з каманды, адзіны чалавек, які выжыў. Але асабістасць гэтага матэрыяла яшчэ ў тым, што ён паскарае рост арганічных клетак і дазваляе рабіць, скажам так, копіі сябе з іншымі варыянтамі падзей. Зараз я переключуся. Можа, увайду ў саму гульню. Так, вось ён я. Мы знаходзімся на нашай станцыі, якую мы самі і будуем. Мы самі можам пабудаваць, дадаваць свае модулі і іншае, але гісторыя ў асноўным не аб гэтым. Цікава, ці магу я знайсці свайго... Дзе мой сябар? Дзе моя копія? Мы зрабілі копію сябе, Яна Технішина. Мы Ян... Не памятаю ўжо апошняе прозвішча наша. Дзе ты, Ян Технішин? Дзе мы цябе пакінулі? Я нават не помню, дзе ён пачувае. Вось мы яшчэ скапавалі сабе авечку. Гэта арэгана. У кухні. Так, дакладна, я не побачыў. Кухня у нас вось тут. Не? Гэта не кухня. А дзе я падзеў кухню? Вось тут мне падаецца. Вось, нет. Пачакайце. У самым версе, вось. Едзем. Вось ён. Ян Технішин. Мы стварылі сваю копію, якая адрозніваецца ад нас. І наша гісторыя чалавека, які літаральна бег ад сваіх праблем і апынуўся ў гэтай экспедыцыі, каб, скажам так, даць паузу свайму жыццю. Гэта была на яго надзея. Я яшчэ прабягуся па нашай гісторыі, бо мы не дачыталі яе ў папярэдні раз, і мы не прачыталі да канца гісторыю альтэрнатыўных падзей гэтага Яна Технішина. А тут, мне падаецца, гэта адна з самых галоўных момантаў гульні, розныя варыянцыі самога сябе і што магло ў нашым жыцці пайсці па-іншаму.
Нам патрэбны быў іншы Ян, які мог ведае больш пра тэхналогіі, якія выкарыстоўваюцца на гэтай машыне. Нашых ведаў не хапае, і мы не маглі адрамантаваць яго. Але Ян Тэхнішн лічыць нас копіяй сябе, то бок у нас невялічкая ёсць праблема. Вось. Ян, што ты распавядзеш? Ён больш упэўнены ў сябе, чым наш галоўны герой, бо ў яго выпадку няма ніякіх варыянтаў дыялогу. Бо ў яго жыцці у нас былі праблемы з татам, і гэта мы сышлі з хаты, каб пайсці вучыцца ва ўніверсітэт. У невялічкі вельмі далёка, але ўсё ж такі мы пачалі вучыцца дзесьці далёка. Ён жа супрацьстаяў свайму бацьке, і у выніку нейкую іх падзеі пайшлі зусім па-іншаму. Мы знаходзімся на базе, якая, скажем так, падарожнічае. Гэта нашая база. Мы перасоўваемся па планеце, там, каб пазбегнуць небяспечнага сонца гэтай трох сонц гэтай планеты, якія могуць вылезці ў любы момант і проста спаліць усю радыяцыю. Вось, наша баранак рухаецца дзесьці на наступную лакацыю, дзе мы можам заняцца яшчэ далей здабычай. Мы в асноўным зараз у сюжэтным коле. Вось, зараз хуценька пачытаем, пакуль ёсць паўза, пачытаем нашу гісторыю, нашага Яна. І потым паглядзім яшчэ, што там да канца мы не паглядзелі у нашага альтэрнатыўнага Яна тэхніка. Я зараз хуценька прабягусь па асноўных падзеях. Ранняе дзяцінства прайшло у гэтым самым, у шахцёрскім гарадке. І тата яго працаваў на рудніке. Пры гэтым яго тата быў алкаголікам, і з ім заўсёды былі нейкія спрэчкі у сям'і. Маці жа, ёй пакрыху станавілася ўсё горш і горш, то бок на працягу таго, як ён рос, яе здароўе ўсё падала і падала. Ён жадаў пазбегчы свайго горада і знайсці лёс лепей. Вось. У пэўны момант у яго быў выбар: альбо застацца з бацькамі, альбо пераехаць у горад далёка ад іх, дзе ён мог навучыцца чамусьці. І вось тут у нас раздзяленне паміж двумя Янамі. Адзін Ян застаўся са сваімі бацькамі, а мы, арыгінал, з'ехалі. Вось, мы засталіся настолькі далёка ад дома, што нам было складана ездзіць і падтрымліваць адносіны з бацькамі і маці было ўсё складанне, гледзячы на тое, што наш персанаж Ян вельмі любіў сваю маці. Вось, ён шукаў працу, вось тут мы дзесьці скончылі чытаць падрабязна. Так, часовая праца. Ён адпраўляў грошы маці. Занадта позна, каб развітацца, яго маці загінула. Вось, ён працягнуў жыць дзеля таго, каб яна магла ганарыцца ім. І сустрэў дзяўчыну, яны разам працавалі над агульным праектам, ён пачаў сустракацца з Ленай. Нягледзячы на тое, што у яго амаль не было грошай, у іх завязаліся адносіны, яны разам з'ехаліся, нягледзячы на тое, што бацькі Лены былі дакладна супраць, але Лена ўсё роўна заставалася з ім. Вось. Ён усё ж такі скончыў універсітэт у гэты момант і ён застаўся на некаторы час ва ўніверсітэце, але праца ва ўніверсітэце была такім сабе. Ён не зарабляў дастаткова, ён шукаў месца, дзе ён мог бы зарабіць дастаткова, каб падтрымаць сябе і Лену. І ён пакінуў гэты універсітэт. Пасля гэтага пачаўся, вось тут мы скончылі, дакладна, 27 гадоў. Часцілішча з 9 до 5. Зноў метро. Я ненавижу гэтую толпу. Кожны дзень. Так, магчыма, я мог бы ўзяць больш позні цягнік і застацца пазней на працы? Не. Мой босс ніколі не пагадзіцца на гэта. Так. Пунктуальнасць усё, што важна для яго. Не важна, што насамрэч зроблена. Час ад часу ты адчуваеш, што яму патрэбна, каб ты што? Punch your card. Я нават не помню, як гэта перакласці. Ударыў сваю картку. І для чаго? Так, перасоўваць паперкі і прыкідвацца, што ўсё зроблена. Час ад часу гэта натхняе цябе пашукаць новае месца. Панядзелкі самае горшае. І вось ён працягваў працаваць.
Дом Мары. Хата Мары. Вось яны прыйшлі знайшлі сабе новае месца. Падпісалі паперы і гэта было адназначна прасцей, чым разлічвалі. Магчыма, так, maybe it was worth putting up with that idiot of a boss for 2 years to get to this place. Магчыма, гэта таго каштавала, каб трымацца з гэтым непрыемным босам, каб атрымаць такое месца. Хата Мары. У Лены так шмат ідэй, каб зрабіць, як абустроіць гэтае месца. Калі ты спяшаешся, магчыма, калі вы паспяшаецеся, магчыма, у вас даже нават атрымаецца зрабіць гэта да Раства. Табе б хацелася пабачыць твары яе бацькоў, калі яны пабачаць гэта. Так, трэба упэўніць яе, каб яна паспытала сваіх бацькоў, каб яны прыйшлі на Раство. Так. Калі ўдарыў крызіс 30 гадоў. Не, гэта не можа быць праўдай, не зараз. Ты глядзіш сваім пустымі вачыма ў манітор. Ты чуў аб абвале на рынку папера, але ты чуў, што ўсе размаўляюць аб worldwide, як міровым крызісе. Але ты, каб цябе пазвольнілі, як ты паведаміш аб гэтым Лене? Якія твои планы на Раство зараз? Спробую скараскацца зноў на ўзгорак. Чырвоныя агні. Вы зачыняеце свае вочы і слухаеце гарадскі трафік. Клятае радыё. Усё, што яны могуць гэта... Усё, што яно робіць, гэта дасылае... Як это? Дасылае. Грае песні на Раство. Табе не хочацца ўзгадваць аб гэтым. Не тады, калі ты сядзіш за баранкай і машыны, якую ты ўзяў у крэдыт. Магчыма, ужо амаль 6 гадзін. Ты абяцаў Лене, што ты вяртаешся на Раство да 5. Але сёння занятая ноч. І людзі пакідаюць больш грошай на Раство. Вялікая як это, магчымасць? Так, магчымасць, вялікая магчымасць Лены. Ты чуеш, як Лена размаўляе excitedly. Я буду вельмі сёння сказаць. Давайте, можа, аўтаматычны перакладчык. Можа, будзе добрая ідэя, зараз паспрабую. Каб мне толькі зарадкі хапіла. Так. Бо тут шмат тэкста гэтага, але гэта асноўнае месца, дзе тут тэкст. У нас жа не было, мы, по-моему, правяралі, няма ніякіх варыянтаў перакладу больш, акрамя ангельскага. Пакуль. Ён будзе больш на рэлізе, але мне падаецца, у гэтай версіі пакуль няма. Там толькі кітайскі і ангельскі, вось і ўсё. Больш ніякіх варыянтаў. Дайце мне момант. Бо я задолбаюся так перакладаць. Вы слухаеце, як усхвалявана гаворыць Лена. Так, зараз. Неудала. Яна вельмі хоча прыняць гэтую прапанову, з'ехаць за мяжу, прадаць дом, але за колькі? За колькі? Але за колькі? Наўрад ці хопіць, каб расплаціцца з банкам пры імклівых працэнтах. А што вы? Цяжка знайсці прыстойную... прыстойную працу дома, не кажучы ўжо пра замежную краіну, а пасля ўсіх вашых намаганняў звесці канцы з канцамі. Было б адчуванне... калі б вы жадалі вяртацца на першую, да самага пачатку. Чорт. Мне проста хочацца, каб яна не хацела гэтага так моцна. Спытаць яе застанцца. Вам цікава, ці сапраўды яна ў парадку з рашэннем астацца? То бок мы паспыталі яе, каб яна засталася з намі. Японскі быў ці кітайскі? Там так, нешта. Не хапае дастал, пакуль перакладу.
А можа трэба было сказаць, трэба было пагадзіцца, але як вы маглі? Гэта было вар'яцкая ідэя ў вашай сітуацыі. Вам трэба даказаць ёй гэта, каб гэта быў адзіны разумны выбар. Табе трэба сабрацца. Дай ёй лепшае жыццё тут. Можа знайсці іншую працу? Не іншую, другую працу. Окей, і далей яны проста ў пекла адправіліся з тым, што патрэбна аплаціць. Праблемы ў адносінах. Блін, ён табе дзейнічае на нервы. Чаму яна проста не кажа вам, што ва ўсім вінаваты, што гэтыя рахункі назапашваюцца? Так не кажа, што гэта нашая віна ў тым, што назапашваюцца ўсе гэтыя рахункі. Быццам бы вы не працавалі дастаткова, быццам бы вы недастаткова працавалі. І чаму яна робіць такую вялікую справу, выпіваючы некалькі напояў, перш чым вы паедзеце? You hit before you hit the sack. Окей, я разумеў. Пачаліся праблемы. Страціць Лену. Вы глядзіце на яшчэ одну бутэльку. Як гэта? Звычайна персона, як яна табе вярнула. Праца ў Ally Corp, свабода. Ally Corp — гэта карпорацыя, на якую мы зараз працуем. Блін, у мяне перакладчык ламаецца чамусьці аб гэтыя радкі. Нарэшце яна атрымала новае лепшае жыццё без цябе. Усё, што вы маглі зрабіць, гэта ўтрымаць яе. Глядзі на сябе, тапіў сваю смутак у бары. Ты ўсё, чым абяцаў сабе, што ніколі не будзеш. Дзе ты, чорт возьмі, ўсё гэта... Дзе ты ўжо аблажаўся? Ты ўсё гэта праябаў. Так, даведаўся наконт місіі. Ты перагортваешся ў сваім ложку. Ты не можаш спыніцца думаць аб тым постары Ally Corp. І я ўсё роўно без перакладчыка гэта сяджу перакладаю. Дапамажыце нам змяніць... Так. Што там? Help us make a change. Дапамажыце нам са зменамі. Касмічная здабыча ў пошуках таямнічнага рэчыва. Рапідыум. Вось, я забыўся ўжо, як называецца гэтая штука. Рапідыум. Гэта далёка, але там сказана, што вам не патрэбны прафесійны вопыт. І вы ведаеце, што вам патрэбныя змены. Вам не ўдаецца затрымацца на адной працы больш за некалькі месяцаў. Нішто не радуе. Вы затрымаліся. А калі гэта выйсце? Вось мы адправіліся ў місію. Праект долі. 35 гадоў. Вы выходзіце ў касмічны карабель з паколваннем трывогі і хвалявання. Вы адпраўляецеся ў космас, далёка адсюль, як ты заўсёды і хацеў. Далёка ад сваіх праблем. Вы падумаеце пра іх пазней. Ці, можа быць, яны знікнуць да таго часу, як вы вернецеся. Гэта варыянт падзей для нашага Яна. Але ёсць версія Яна Тэхніка, які мы дачыталі толькі частку. Ён заставіў сысці свайго бацькі з хаты, і ён назіраў момант, калі яго маці памірала, і ён адмаўляўся, нягледзячы на тое, што яго бацька спрабаваў неяк, скажам так, знайсці з ім агульную мову, ён усё роўна адмаўляўся ад яго прапановы, бо бацька спрабаваў зрабіць так, каб яго сынка знайшоў працу сабе ў рудніку, бок ён застаўся ў гэтым шахцёрскім горадзе. Мы можам быць упэўнены, што наш Ян сам не клон. Не можам быць на 100% упэўненым. Таму што праект долі, як названы, гэта вельмі такая верагодная спасылка на тое, што яны, магчыма, каб разаслаць, зрабіць дастатковыя экспедыцыі, ім не абавязкова было, з рапідыумам, які, можа, вось у невялічкіх колькасцях яны маглі атрымаць, яны маглі, выкарыстоўваючы рапідыум, прыдумаць такую схему, зараз є моя проста тэорыя. Глядзіце, адпраўляем экспедыцыю, якая шукае рапідыум, нават, напрыклад, 10 экспедыцый, 20 экспедыцый, без розніцы. Кожная экспедыцыя, якая знаходзіць рапідыум, яна з гэтага рапідыума адзначае месца, дзе ён знаходзіцца, і адпраўляецца далей
толькі не адна ўжо, а дзякуючы гэтаму рапідуму, у іх жа ёсць гэтыя прынтары рапідума, так? Яны могуць ствараць, нягледзячы на то, якія пашкоджанні ў гэтай экспедыцыі былі, альбо якога досведу ў гэтай групоўкі не хапала, яны могуць стварыць яшчэ копіі сябе, каб сабраць ідэальную каманду і адправіць гэтую новую каманду альбо некалькі камандаў далей. Такім чынам, кожны раз, калі хоць адна каманда з гэтых знаходзіць рапідум, у іх з'яўляецца яшчэ больш каманд, якія могуць зноў шукаць, адпраўляцца і шукаць рапідум. Такім чынам, яны могуць запаланіць агромную прастору камандамі, якія могуць займацца яго здабычай, адсылаць яго назад і яшчэ ствараць наверх, ну, як профіт, яшчэ дадатковыя каманды, якія будуць шукаць іх яшчэ хутчэй. Гучыць як ідэальны план. Не зусім разлічаны выпадак, гэта калі наша каманда састаіць толькі з аднаго чалавека. Вось гэта, мне падаецца, яны не вельмі разлічвалі, але як апцыянальны варыянт, таму што там голас, які знаходзіцца за статыкай, ён ну, не тое, каб усё для іх пайшло не па плану, правильно? Так, адмовіўся ад прапановы на працу, застаўся з маці, стаў тэхнікам. Вось гэта мы не чыталі. Твой твар асвятляецца, калі рухавік запускаецца. Так, управленне спраў заўсёды прыносіла вам добрае пачуццё, быццам ты сапраўды можаш змяніць рэчы, зрабіць іх лепшымі. Здаецца, паступленне ў... Так, куды? Vocational School, я не ўпэўнены, што гэта такое. Было не проста падарункам на развітанне для мамы, а лепшым, што ты мог зрабіць для сябе. Фігура бацькі. Добра адчуваць сябе экспертам у чымсьці. Босс кажа, што кліенты просяць менавіта вас, і ён можа ўбачыць, што вы заменіце яго, калі ён пойдзе на пенсію. Гэта новае пачуццё, калі табе давярае паважае іншы чалавек, настаўнік, і ён першы, каму ты распавёў пра смерць мамы. Чаму тата не мог быць такім? Падазроныя візіты. Ты стараешся не паслухоўваць, але ўжо трэці раз за гэты месяц тут гэтыя недарэчныя чувакі. Размаўляеш са сваім босам з зачыненымі дзвярыма. Ён кажа, што нічога, але відаць, што ён рассеяны. Не глядзіце на цябе. Што шмат знікае... Што горш, знікае на некалькі гадзін, пакідаючы вас адказным за бізнес. Гэта добра ці трэба турбавацца? Зноў падмануты. Фальшывыя батарэі, падробленыя дэталі. Гэта ўсё было для гэтага. Пакуль вашага боса забірае паліцыя, вы адчуваеце сябе ідыётам за тое, што давяралі яму. Думаеце, што можа... Думалі, што можа адкрыцца яму. У той час, як увесь гэты час... У той час, калі ён лусіў вам у твар, выдаючы сябе за сябра. Якім ты быў дурнем? Ставіцца да гэтага як да ўрока. Ян, адзіны чалавек, на кого ты можаш спадзявацца, гэта ты сам. Уйсці. Канешне, гэта было толькі пытаннем часу, калі яны звернуцца да вас. Цяпер, калі ён у турме. Яго словы пра тое, што вы заменіце яго, цяпер здаюцца крайне такімі іранічнымі. Вы не хочаце мець з імі нічога агульнага, але што, калі вы страціце працу? Вы любіце гэтую майстэрню, але яны злачынцы. Не. Напорыстасць, памятаеце, не палохайся. Ты можаш зрабіць гэта самастойна. Ён змагаецца, я так разумею, з нейкай бандай мясцовай. Так, пачаць па новай. Круцячы ў пальцах зарплату, вы думаеце пра маму. Яна была бы шчасліва і ведаючы, што ў цябе атрымліваецца зарабляць грошы. Працаваць на міжнароднай фабрыцы. Па дагаворы найму. Вы засталіся моцнымі, зрабілі нешта з сябе. Напэўна, яна бы занепакоілася, што ты ўсё яшчэ сам на сам, але табе так больш падабаецца. Прывіды мінулага, 26-27 гадоў. Гледзячы, як бармен налівае вам яшчэ адну, краем вока вы бачыце фігуру, якая назірае за вамі. Вы паварочваецеся. І бачыце, што гэта проста чыёсьці паліто. Ты усміхаешся з палёгкай. На імгненне ты падумаў, што гэта тата. Вы пацягваеце напой і нязмушана слухаеце размовы за столікамі. Добра не мець праблем. 27 гадоў. Дрэнныя звычкі. Так, ну, перакладчык, дапамагі мне. Не дапамагаю.
Ваши сябры заливаются смехом, жарты только идут до вас. Доброй ночи, вы только что атрымалі зарплату и купляете раунды. Ну, раунды гэта по типу шоты, ну, алкоголь. Добра, называть гэтых людзей сябрамі занадта, вы только што пазнаёміліся з імі, але вам весела разам, так? Дзяўчына злева ад вас падавала вам сігналы. Ці можа гэта быць вашай шчаслівай ноччу? Фінансавы крызіс. Гэты чортавы крызіс проста павінен быў наступіць, калі вы пачалі атрымліваць асалоду ад жыцця. Увесь ваш філіял зачыняецца, вам пашанцуе, калі вы ўвогуле захаваеце сваю працу. І гэтая праклятая рэклама проста дзейнічае на нервы. Рапідзіум. Магічны прыём, каб зрабіць усіх шчаслівымі. Хто настолькі дурны, каб нават падумаць пра гэтыя місіі? Здаецца, яна ўраклі ў любым варыянце. Мне падаецца, што любой варыянт, які апынуўся на місіі, каб ён па тыпу рапідавым, будзе ствараць толькі варыянты, якія маюць сэнс у бягучым кантэксце. То бок калі гэта ён ствараў Яна, які бы застаўся дома, то аніякай бы праблемы не было. Ну, па тыпу, як уявіце сабе, вы прачнуліся, былі ў сваёй хаце, а зараз вы на касмічнай місіі невядома дзе. То бок усе гэтыя варыянты яны апынуцца ў LA Corp, то бок на гэтай планеце. Гэта проста розныя магчымасці, якія ён мог апынуцца тут. Пабачыце яго зноў. Вы не ўпэўнены. Вы не можете прыняць рашэнне. Стаўце бяспечна альбо рызыкуйце. Цікава, на каго гэты хлопец складзе свае грошы? Пачакай, гэта ён, тата, выглядае як валацуга. Вядома, он регулярна наведвае букмекера, чортава няўдачнік. Чалавек, ты толькі спадзяешся, што ён цябе не пазнае. Ідзі хутчэй адсюль і не вяртайся ніколі. Ты не такі, як ён. Вы сабралі свае рэчы. Вы сабраліся. Там, просто перакладчык мяне яшчэ хавае ад некаторых фраз. Карацей, ён ставіў на букмекераў, а потым пабачыў сваю готнату і вырашыў, што не, гэта так не пойдзе. Таму што ён літаральна пераўтвараецца ў яго, і ён вырашыў нешта змяняць. Праект долі. 35 гадоў. То бок ён на праект долі адправіўся на 5 гадоў пазней, чым наш папярэдні варыянт, чым мы арыгінальны. Зараз я яшчэ раз праверу гады, але мне падаецца, у нас розніца ў шмат гадоў. Глядзіш на ўваход у касмічны карабель. Толькі дурні не перадумваюць. Асабліва, калі вашыя даўгі растуць. З вамі ўсё будзе добра, вам проста трэба прайсці гэтую місію. Яны паважаюць такіх прафесіяналаў, як вы. Проста будьце моцнымі, ўсё будзе ў парадку. Гэта версія нашага Яна тэхніка, які не вельмі... У нас трошкі з ім канфлікт невялічкі, ён не вельмі жадае з намі размаўляць. Так, 35 гадоў. А не, тое ж самае, 35 гадоў, аднолькавы ўзрост. Добра. Ну што у нас? План далей. Дзеянне. Паразмаўляць з Альтарам. Так, а я же паразмаўляў. Ян тэхнік. У яго настрой такі сабе. Што я магу? Не галодны, гэта добра, ніякіх пашкоджанняў, мінімальная радыяцыя, гэта ў нашай копіі. Але праблема ў тым, што мы самі трошкі, такім сабе статусе. Нам бы яго адпраўляць на місіі. Зноў жа, як з ім паразмаўляць? Слухай, пачакай, нікуды ён пайшоў. Дывум. Дзе ты там? Давай поразмаўляем. Hey there. I said, don't come near me. Трохи глядзіць не на нас. Я ведаю, што ты разлаваны. Як бы знайсці да яго падыход? Бо ён супер асцярожны са сваімі размовамі, і зараз я разумею, чаму ён такі, які ён ёсць. Я разумею, што ты разлаваны, але мне патрэбна твая дапамога. Гэта хутчэй за ўсё не дапаможа, таму што ён, скажам так, яму не падабаецца тое, што мы ні халеры не можам без яго. Вось. Ён не жадае з намі размаўляць. Сабярыся, нам патрэбна пачыніць пакой камунікацый. Time to get a grip, man.
We need to fix the comms room so we can make it out of here faster. Are you deaf? I don't give a damn about your comms room. We're moving, aren't we? І воно є ще Get out роздолане, of my більше face, роздолане. creep. Блін. Можна ще давити на його, але мені подається ніяк не тримається. Сам же казав, що можна довіряти тільки Яну, а ми Ян. Хто йому не подобається. Ну так. You're pissed off at me now, but deep down, we both know you do the І воно same. ще ще... Really? You said it yourself. We might look alike, but we're different. Like oil and water, if you ask me, and they don't mix well. Ну так, ми вельми розні. Проблема у тим, що без його допомоги ми загинемо. Maybe. But you won't last long without me, just as I couldn't make it without you. In a situation like this, hiding in a trench is just plain stupid. I'll tell you what's stupid. Listening to someone who created you, cause he needs a fucking tool. Why don't you get yourself a repair kit and fix your own shit? Блін. I'm done doing your dirty work. Може, наше перше знайомство було такое собі. Так, він пропонував нам самим все ремонтувати самостійно. Так. Модулі будуть розвалюватися з тягом часу. Блін, я не прочитав. Добре. Скрафтить набор ремонту. Де там наше? Внизу, мені подається, я поставив. Я не вельми орієнтуюся у своєму власному кораблі. А, ось, воркшоп ось тут. За комунікаційним центром. Десятково високо. Так, набор ремонтный. Есть. Один. Пробуем. Есть. Так, покой коммуникаций. Атрымалася. Ёсць. Мы можем зараз звязацца далей з гэтай невядомай фігурай. Нам трэба зрабіць Яна псіхолагам. Мне цікава, як ён мог атрымацца з усёй яго гісторыі. Так, Лукас онлайн. Ты хто такі, Лукас? Hello? Mr. Dalsky? Yeah, yes, I'm here. Are you okay? Скажем так, нас зараз два. У нас есть невеличкая проблема. Think so. I was almost done for it, but then I got these crazy instructions to duplicate and edit myself. Was that you? Yeah. It's Ага, called Лукас і був той, branching. хто з нами розмовляв The раніше. duplicating and editing thing. I need to know if you pulled it off. Так, у нас трималося. And I need to know who I'm talking to. I didn't catch your name. Lucas Pena, Space Traffic Control, Orbital Substation L7. Now, the branching. Did you do it? Ну, не тільки ти мені покинув вибору, але мені потрібно Yeah. це було, так. I created my alter. Thanks for the help. Альтернативна версія Is себе. this even? Тільки це легально, ми вже ввогуле You далеко від found легальності. Rapidium, Mr. Dalsky. We needed to act. Так. Что пришло не так с посадкой? What the hell happened out there? What went wrong with the landing? To be honest, I don't know. I'm still analyzing telemetry data from your flight, but it seems something went very wrong. No kidding. Yeah. We know there was a major system malfunction, but the reasons are unclear. It's Я не too веду, в early to чому tell. проблема. We need more data. Окей. Чому всі Do померли? you know what Капсулу killed the ціле. rest of the Ми не crew? розбилися, у сенсі Looks розбилися. like an oxygen leak in the landing pods. Ага, No там idea максимум why, скончився кислород, але докладно не How come помню. I survived? You tell me? You know, you're not very informative. I don't like confusing assumptions with information, Mr. Dalsky. Conclusive evidence is more my thing.
Добра, мае сэнс. Ён не ведае і таму не можа нічога адказаць. Ён можа прапанаваць тэорыі, але ён прапануе, яму падабаецца больш варыянт, калі ён нешта ведае дакладна. Што це What about запісы the розуму? mine records? What is all that personal data doing in the base computer? Oh, that's, the corporation needs to ensure the safety of the mission and, basically everyone. It's confidential, of course. And it kind of saved your life. Мы ніколі не дазвалялі доступу до сваіх асабістых даных. I don't recall consenting to it. Well, you must have, since it's there. Maybe you didn't read your contract thoroughly? They like to put these things in fine print, you know. Окей. Адмазаўся. А можеш даць мне I кагосьці want to вышэй? talk to someone higher up. Do you have a boss? I might sound young, Mr. Dalsky, but I'm not here by accident. No offense, man. I just need to know this stunt was authorized by someone. Look, I'm on my own here at the Ён station. увогуле адзін на станцыі. Што But за I халява? contacted my boss, and we're good. Nothing to worry about. Ці ти ўжо рабіў Have такое? you done this before? That would be hard, considering there's no Rapidium on Earth. Ага. Яны How такого did не you know рабілі. what would happen? I didn't know. I anticipated the outcome based on historic data. What historic Які data? гістарычні Some old дані? research, nothing important. Так, пачакай. Яны, у мяне была тэорыя, што яны робяць такія экспедыцыі, і экспедыцыі распаўсюджваюцца, па тыпу мультыпліцыруюцца. Ніякай праблемы. Ты ўзяў адну групоўку людзей, скапіраваў, калі вы ведаеце, што гэта будзе працаваць, так мы ж не ведаем, як Рапідыум працуе і чаму яны ў пошукі яго адправіліся. Але гэта вельмі нейкая карысная рэч, раз з цэлай экспедыцыі на агромныя грошы было выдзелена і адпраўляць людзей літаральна ў самыя небяспечныя месцы сусвету, правильно? Я думаю, што бяспека гэтай місіі ў тым, што яны ствараць бясконцую колькасць копій гэтых жа людзей па дарозе. Такім чынам місія не можа праваліцца. Як толькі яны знайдуць хоць адное месца з Рапідыум, хоць адное з невялічкай колькасцю, яны ўжо гэтая экспедыцыя будзе сама сябе распаўсюджваць. І праз літаральна некалькі дзесяткаў гадоў ты атрымаеш сабе поўную галактыку, поўную гэтых людзей, копій, альтараў. У гэтым была ідэя, я думаў. Але ён гаворыць, што яны не ведалі, што ў мяне атрымаецца. Яны вырашылі, што гэта адзіны шанс выратаваць экспедыцыю. Окей. Ты заберешь меня отсюда? So, you're getting me out of here, right? You know how to do it. Safely. Sure. First thing I'll need you to do is to transport the base to a safe and accessible destination. I'll Ён даст нам dispatch координаты, the где мы можем coordinates разместить to- нашу базу, и потом ён оттуда Second нас thing. забере. Do you think I could see this altar of yours? Ці може ён побачить альтера? І адкуль ти будеш ведаць, што ти не размаўляеш з ім ужо? How do you know you're not talking to him right now? You're joking, right? Who knows? Yeah. Nice try, but I'd know the difference. The immunosuppressant meds, he wouldn't be in a disposition to mess around. How bad is he feeling? Як він себе відчуває? Pissed off at me. Розозлований на мене. Cooperate. І ждає працювати разом з нами. Then we have a problem. You won't manage without his help. The base needs more hands on deck. There should be a way to gain his trust. Show him you care, maybe? Він не виглядає, як I той, з яким told у нас him I поколя wouldn't тримається survive домовитися. without him. Yeah, that's just words. Maybe you should share something. Діліться чим-небудь. What? Why? А що у нас є такого? Just a thought. My grandma used to say, sharing is caring. Yay. Let me think. What can I share with him? My playlist? Мой плейліст може поділитися? True. Чи що у Wait, нас suppose є? it's not about what you can share with him, but what you already do. У нас есть агульные успамины. Ну, блин. Я не ведаю.
Дон да бідон. Ну гэта са слоў хлопца, што ён не ведае, а на самой справе, мабыць, ужо само крушэнне экспедыцыі было спланавана. Магчыма, але гэта рызыкоўна. Ну, па тыпу, калі, ну, просто так уявіць сабе, гэта мае сэнс, гэта не благая версія. Просто калі ты адпраўляеш групу людзей, напрыклад, нават калі гэтыя людзі, насамрэч, мы не бачылі там цел, ну, там было адзначана на іх капсулах, што яны мёртвыя, але мы не бачылі цел, што яны мёртвыя. Там магло быць што заўгодна, там маглі быць цела нашых жа альтараў, напрыклад, з нейкай папярэдняй ітэрацыі. Просто рызыкоўна адпраўляць столькі тэхнікі, і прынтэры, і іншае, толькі з адным чалавекам, які, калі ён загіне, уся экспедыцыя правальваецца. Лепей адразу зрабіць групоўку 10-20 чалавек, якія прызямляцца, і хтосьці з іх, калі нават адзін выжыве, то яны ствараць адразу копіі сябе. Вось. Але яно можа хаваць нешта, я згодны 100%, можа гэты Лукас не ўсё распавядае нам. У нас ёсць агульныя ўспаміны з гэтым чалавекам. Можам падзяліцца ім. Memories. I wonder if he remembers things the same way I do. Yeah. Mind records. See? You were so spooked by them, they could be a source of information. Fine. I'll check them out to see what happens. Shit, gotta go now. Urgent call. I'll get back to you as soon as you reach your destination. Don't worry, you're in good hands. Давай, L7 Лукас. out. Нам прыйдзецца працаваць з Лукасам у любым выпадку. Можам мы давяраць альбо не, гэта іншае пытанне, але працаваць нам прыйдзецца. Так, квантавы камп'ютар. Вы можете даведацца больш ведаў, але мы ўжо прачыталі. Мы ўжо ўсё гэта ведаем, мы ведаем гісторыю нашага альтера. Ну, давайте паразмаўляем з ім. Агульныя нашы ўспаміны. I've been thinking about what you said. Я згодна, мы розныя. У нас больше аднолькавага, чым ты думаеш. У нас не тое, каб шмат агульнага, насамрэч. Ну, акрамя момантаў крызісу і праблем з татам. І таго, што мы сталі падобны адзін на аднаго. Ну, па тыпу, што мы вельмі падобны на нашага тату, нягледзячы на тое, што мы збіраліся гэтага пазбегнуць у сваім жыцці. Это адзінае, што у нас агульнага. Але калі мы закранем тэму з папай і ДНК, ну так, і гэта яшчэ. Але калі мы з татай праблему закранем, я думаю, нам капзда. Я згодны, You're right. розныя. We are different. Sure we are. Like, I got that right away, and you took your sweet time. Ты супраціўся тату. I'm serious. You stood up to Dad. I didn't. Oh, really? And what did you do? Just stand and watch him take it out on Mom? I thought about stepping in. I was always a heartbeat away from doing it, but when it came down to it, I'd just freeze. Guess I was afraid of making things worse. Yeah, I remember the feeling. But then I reached a breaking point. Наша розніца толькі ў тым, што мы не Looks засталіся like you didn't дастаткова hang доўга, around long каб enough to reach супрацьстаяць yours. тату. Я не верю, што гэта можа I штосьці didn't змяніць. believe staying behind could change anything. Did it? You tell me. Dad left, and that was big, but I was hoping. I don't know what I was hoping for. Or I think it was too late for Mom to start her new life. She used to force a smile for me. Ён сам думае, што маці не But she памерла didn't die a happy шчаслівай. woman. Нягледзячы на тое, што Wait, is Mom... Is she maybe still around, here? не, на жаль, у нас аднолькавае минулае. I wish she was. She always knew what to do and how to cheer you up. Hey, when you were down or Dad had just stormed out of the house, slamming the door behind him and leaving you crying in your room, would she ask me to help her make pierogi? Her famous pierogi.
Oh Зазначає my головну god, I кнопку. could really pig out on those. And making them together was fun. Яны разом рабілі з маці пірогі кожны раз, калі wow, ён why don't we go сумаваў. for it? Why don't we try and make Mom's famous pierogi? No way we'd find the ingredients here. Што-небудзь прыдумаем. Піва сінтэтычная ежа, нешта з гэтага зробім. На 100% яны хаваюць інфу, бо з іншага боку місія на дэфіга грошай. А табе ў дапамогу ставіць чувака, які адзін на базе і не мае нікога іншага. Ну тут яны, распрацоўшчыкі, ўсё вельмі цікава загнулі. Я згодны. Мне цікава, у чым падвох... Ну, то бок я чакаю падвоха. Магчыма, яго тут няма. Магчыма, увесь сэнс у гульні, у капанні, у варыянтах таго, што бы магло. Але я жадаю пабачыць па тыпу твісты на контрапідыума у галактычным маштабе. Я нешта такое чакаю, вельмі хочацца. Так. Who said they have to be right? Beer and synthetic starch should work. Yeah, hilarious. I can pull it off. You'll see. But there's one condition. You're eating them with me. If you die, I die. Why not? Won't Добра, change мы much, I знайшлі guess. з ім агульную глебу. І ўспамін наконт маці яны могуць аб'ядноўваць літаральна ўсе варыянты Яна. Добра, у нас есть за што зачапіцца. Так, зрабіць пірогі. Пірогі. Давайте. Я больше не могу их рабіць, у меня больше няма ресурсов на гэта. Ну добра, поехали. А чаму у мяне няма ніякай інтэракцыі? Давай, Ян. Чаму няма опцыі? Што за хрень? Here you are, the famous вот. Dolsky pierogi with an interstellar twist. What do you think? Well, now I know how Mom must have felt. That day she had a terrible flu and I decided to cheer her up and make pierogi for her. Right, yeah. I put like a ton of salt into the filling. And I overcooked them into a shapeless pulp. They were inedible. But you remember what she did? Uh-huh. Это их агульны ўспамін. Калі маці дрэнна сябе адчувала, яны прыгатавалі ёй пірогі і нягледзячы на тое, што яны іх сапсавалі у хлам, яна ўсё роўна і ўсё роўна яна была гатова, сказала, што яны спадабалася, яны ведалі. Мы можам зрабіць пірогі з молі. Не чапай молі. Молі на Новы год. Так. Размаўляць з альтарам. Ну што, дапаможаш? So, how do you feel? Great. A serving of dehydrated dumplings completely changed my outlook on the situation. I feel so optimistic about life. Я вельмі іранічны наконт нашай. Яны былі настолькі дрэнныя. Now you're being mean. I went through a lot of trouble to make those, and they weren't that bad. You made an effort. I'll give you that. But see, that makes it even worse. It would be easier, thank you, but eating those fucking pierogi with you, I actually enjoyed it. Можа тое, што ён ніколі не давяраў нікому акрамя сябе, зараз адзіная рэч, якая нам дапамагае быць разам увогуле. So did I. Sharing these memories with you, knowing you understand me, that was kind of comforting. Are you getting mushy with me? What? No. Okay, just kidding.
I know what you mean. I'm just not the sentimental type. Who's being sentimental? All I said was... All right. Just tell me what the plan is. Так, нам треба даверыцца корпорацыі. А нам трэба самім разобрацца з гэтым. А я абіраю шлях самастойна. Карпорацыі давяраць нельга. The corporation is supposedly on top of this, but I know better than to put my life in the hands of pen pushers. Oh, I hear ya. You never know with those numbskulls. Right. So, until the rescue ship arrives, we'd better watch our own asses. They know about me. Яны і прапанавалі. They were the ones who told me to create you. Bastards. Не мелі мы Tell me you know what to do. Ну, ад яго лепей нічога не хаваць. Яму, скажем так, яго і так праблемы з даверам, калі ён даведаецца нешта такое, што мы ад яго хавалі, ён будзе раздавацца яшчэ больш. All I know is we need to get to a safe place, then we'll improvise. Well, there's one thing you should know. This base is a resource-consuming, maintenance-heavy О, site. добрыя навіны, блін, база пажырае шмат I have you to help ресурсаў. me. That's not good enough. І колькі нас патрэбна? I'll be blunt with you. If you want to survive, Ага. you're Наколькі gonna need больш? more people. People? What people? The Rapidium's there. Use it. Make more versions of me. Ты хацеў сказаць, што версій нас. Versions of us both, you mean? Huh. That almost sounded like we're planning Вот kids. гэта гучала амаль так, быццам You бы need to work on your плануем cooking дзяцей. skills, though. Так. I was hoping I could avoid going through all that again. It was quite a struggle with you. Struggle. One day you'll look back and realize I was the easy Адзін one. дзень ты разумееш, што са мной было найпрасцей за ўсё. Магчыма так, цікава, якія ў нас яшчэ Real. пазней у гэтым годзе. More real than you, I'm afraid. Гэта канец дамкі. So, where's the captain? I told you, everyone died. Oh, this is insane. What a trip. It's not a trip. It's reality. Your new reality. Are we brothers or something? We have the same DNA, but we led separate lives. What the hell? Calm down. You're not the original Jan, but that doesn't mean you can't be important. Oh, you look like me, but also God like me. What the fuck did you drug me with, man? No, you're not hallucinating. Нешта мне падказвае, што мы будзем у гэта гуляць. Зараз гэта ж трэйлер. Do you remember who you are? My name is Jan Dolsky, but I'm seeing fucking double. You should worry about that. Окей. Украінская лакалізацыя там ёсць у спісе у Steam.